Яшчэ некалькі тыдняў таму шасцёра братоў і сясцёр Макей з вёскі Забараўцы Пінскага раёна жылі ў прытулку. Сёння ў іх ёсць не толькі неабходныя рэчы, адзенне і абутак, але і самае галоўнае – маці і дом. Дом хороший. Во-первых, все в шаговой доступности, и ДК, и магазин, и парикмахерская, все рядом. Спортивная школа, на легкую атлетику хожу, друзей, конечно, нашел. 16-гадовы Дзіма тут старэйшы за ўсіх. Нягледзячы на складаныя жыццёвыя абставіны, хлопец чуллівы і добры. Праўда, на пытанне адказваць засаромеўся. А вось яго сястра Маша адкрыта дзеліцца ўражаннямі. Мне нравится. Тут больше перспектив, тут есть чем себя занять. Хожу гулять, помогаю приемной маме. Потом телевизор смотрю, братикам помогаю, сестричками. Тое, што старэйшыя дзеці клічуць яе Галіна Іванаўна, шматдзетную маці не засмучае. За больш як 10 гадоў свайго прыёмнага бацькоўства яна зрабіла выснову. Гэта не галоўнае. Маленькие они хотят, что это мама, называть мамой, да, они называют сразу, да, мама. А старшие нет, Галина Ивановна. Вот. Нет, я не добиваюсь в них маму, нет, это нужно заслужить, в первую очередь, это нужно заслужить, что стать мамой. Вот, это придет со временем. А не придет, главное, чтобы с них были хорошие люди. Першая прыёмная дачка Алена ўжо жыве асобна, працуе, а да маці прыязджае ў госці. Она сильная характером, целеустремленная и очень добрая. Если у нее уже есть какая-то цель, вот, ну, любая, допустим, цель, она даже если она будет сомневаться, если у нее будут какие-то там жизненные трудности, препятствия возникать, она все равно будет идти к этой цели, пока не добьется своего. Акрамя двух ужо дарослых прыёмных дачок і тых, каго выхоўвае жанчына зараз, у Галіны ёсць чацвёра ўласных дзяцей. Старэйшаму 27 гадоў, малодшай 6. Так здарылася, што падымаць дзяцей даводзіцца самой, без мужа. Цяжкасцей хапае, але падтрымліваюць педагогі, сацыяльныя работнікі. Усю адказнасць, якая ляжыць на плячах маці, разумеюць і дзеці. Сначала, конечно, было тяжело, но потом я все-таки поняла, что не только мне нужен дом, но и другим детям. Что надо дарить тепло всем, ну, думаю, не только о себе, а тем, кому нужен этот дом. У Пінскім раёне парахонскі дзіцячы дом сямейнага тыпу стаў сёмым па ліку. Усяго ж на Брэшчыне такіх каля 50. Он прежде всего предназначен для того, чтобы там росли, воспитывались дети, которые, к сожалению, воспитание не могут дать собственные родители. И для того, чтобы не направлять их в интернатные учреждения, для того, чтобы они почувствовали себя именно в семье, и создаются такие детские дома семейного типа. Дом у Парахонску пабудавалі на сродкі з абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў. Іх было выдаткавана каля 360 тысяч рублёў. Яшчэ каля 30 тысяч раённыя ўлады выдаткавалі на ўладкаванне дома. К сожалению, так уже сложились обстоятельства, что буквально осенью нам пришлось закрыть такой дом в Лагишине, поэтому, пользуясь случаем, я хочу сказать, что мы ищем родителей-воспитателей. За апошнія 3 гады ў Пінскім раёне выяўлена 68 дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без бацькоўскай апекі. Многіх уладкоўваюць у замяшчальныя сем'і, тым не менш, па-ранейшым актуальны пошук кандыдатаў на ролю бацькоў для прыёмных дзяцей. Таццяна Будгусаім, Людміла Салдзіна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».